Усім вольным машинам, долучайтеся до кода 3. У нас 11.7, скрадзены файлы з выспы. Я вас вітаю, мяне дагэтуль клічуць Джексон, і сёння у нас новая рубрика ў BeamNG Drive. Спадзяюся, я паспею даць назву гэтай рубрыцы. Вось. І гэта, дарэчы, гэта ўжо трэцяя рубрыца у BeamNG. Бляха. Тыпу... Гэта было так хутка... Не, гэта не было так хутка. Я зламаў кола нашаму аўтамабілю. Але мы можам рухацца яшчэ. Мы можем яшчэ рухацца. Так. Трымайце яго, трымайце яго. Бляха. Кола няма ў мяне, а усе рухаюцца неяк дрэнна прама. Вельмі дзіўна. Усё, мы яго арыштавалі. Ну, тыпу, тут прама. Добра, давай мы выключым гук, таму што занадта шумна, скажем так. Так. Што ён у іншы бок паедзе? Не. Слухай, не. Давай, погнали. Спыняйся. Ух ты ж, курва якая, ты паглядзі на яго. Я вось не ведаю, шчыра кажучы, у каго максімальная хуткасць вышэй. Ты паглядзі, ён спецыяльна. Ух, як яго разматала. Ты паглядзі, Ён, бляха, спецыяльна просто тараніць нашых афіцэраў. Выходзь з тачкі, бляха, курвай. Пёханая. Чмурыць, які ён дзікі. Просто дзікі. Я не чакаў такога ад трафіку. Зусім не чакаў. Давай мы ось так. Ба! Ой, бляха. Ну, тыпу, нам тут дупа. Тыпу, я так зрабіў толькі горш. Вось, дарэчы, я цябе не сказаў, але ж гэта рубрыца зноў з тых, дзе ў нас удзельнічае персанаж. Ши, бляха. Удзельнічае персанаж мой з BeamNG Drive Stories. Дарэчы, усе рубрыцы такія. 3 рубрыцы. І... Так, ну добра, мы робім тады вось такі рух. Шо ты? Бляха, ёлуп, куды ты? Спыніўся, бляха. Що ж ти, курва, робіш такое? Ну вось як мы зараз яго дагонім? Якім чынам? Ну вось якім чынам зараз нам, бляха, ну гэта ўсё, гэта мы тут
Ну, паглядзі, у яго амаль што пашкоджань няма. Ну, тыпу, яму ўсё добра. А, забыўся. Я толькі крыху паназіраў за ім, і вось ён ужо сутыкнуўся. Ну, добра, добра, хай з ім. Давай мы зноў ж такі паспрабуем яго спыніць. Што ты там? Спрабуеш? Не-не-не-не-не, усё, усё. Мы зараз... Гляди-ка, гляди-ка, а... Так, у нас там уперадзе... Бляха, я пакуль што намагаўся паглядзець, ніхто там нам не перашкаджае. Яго прапусціў крыху. Куды ён? Куды ён? Куды ён намагаецца ўбегчы? Не ўцячэш, усё, мы яго поймалі. Нам на гэта спатрэбілася 6 хвілін, але давай яшчэ раз паспрабуем. Чаму не? Чаму не? Давай толькі у гэты раз мы паспрабуем перакрыць яму, ён вось тут праязджае. Бляха, курва, як я... Ну, я паспеў, але... Я не думаю, што мы яго спынілі. А, у мяне... У мяне engine broken, у мяне рухавік зламаўся. А ў яго? Чакай. Здаецца мне, што ў яго... Ну, у яго таксама ёсць праблемы з рухавіком, але... Я не чую таго, што... Ён у яго не працуе. Ён у яго працуе. Вось у мяне ён прама зламаўся так, што я нават не працуе. Ну добра, давай, вось мне... Мне спадабалася тактыка. Вось гэта, ён... Ой-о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 й, давай, яго трэба спыніць. Бляха, ён мне крыху подвеску зламаў. Ён мне крыху подвеску зламаў, гэта вельмі дрэнна. Таму зараз мы з ім хутка разбярэмся. Туды яго. Бляха, як жа яму пашанцавала, ты паглядзі. Ты паглядзі. Так, толькі калі ласка, у гэты раз мяне не чапай. Так, нам крыху будзе цяжка. Ух ты, які ён глупы. Ну, тыпу... Ну, я спецыяльна ад'ехаў, каб ён у мяне не ўрэзаўся. Ён што зрабіў? Ён якраз у мяне рэзаў. Вось, добра. Малайчына, малайчына. Добра прама. Яго так... Вось ты, ну, ты, бляха... Ёлуб. Ну, тыпу... З глузду з'ехаў зусім. Всё, спыняйся, ўсё. Under arrest, suspect. Давай яшчэ раз. Мне прама спадабалася, слухай, мне прама спадабалася ролю паліцэйскага адыгрываць. Тыпу, прама...
Давай, я нават... Так, мы включили? Не, мы не включили. Вось так. О, яго там ужо спыняюць, слухай. Мы тут прямо такі нават не паўдзельнічалі ў гэтай пагоне. Усё, слухай. Ну добра, давай яшчэ раз яго запусцім. Яшчэ раз. О, глядзі, ён праз іншы выхад у гэты раз прайшоў. Так, спадзяюся, у гэты раз ён мне не пашкодзіў падвеску. Але, бляха, такія пашкоджанні. Тыпу, у нас... Ну, не стары аўтамабіль, але... Ух, ён там кудысьці урэзаўся. Давай паглядзім. Во... Ух. Не, ну тут кусты, тут ён ужо нікуды не ўедзе. Так, добра, тут прямо ўсё добра было. Давай яшчэ фінальны раз. Вось мне прям... Я толькі яго у гэты раз спыняць не буду. Ну, адразу ж. Я просто паспрабую яго разгарнуць. Глядзі-ка, ён зноў з гэтага... Ну, едь. Так, паспрабую яго разгарнуць, каб вось ён так смачна прям урэзаўся, каб, ну, вось прям прыгожа было. Бляха, яго трэба толькі дагнаць спачатку. А, усё? У нас максимальная хуткасць 200 километров на гадзіну. Але што? Я яго дагнаць не магу, бляха. Як жа дрэнна. Слухай, ну у горадзе, я думаю, мы павінны яго дагнаць. Так, таму што там усё роўна не парухаешься на такой хуткасці. А у нас паскарэнне. Ішэй, ну вось, бляха, запамятайце гэтага копа. Ён... Я не ведаю, вось... Самі... Назовіце яго ў каментарах, хто ён такі. Ну вось кожны раз ён менавіта мяне чапае. Пагналі, нам трэба вось так яго паспелі зачапіць. Ну і што ты на гэта скажаш? Усё, спыняйся. Ну добра, давай мы так ему. А, ты... Бляха, глядзі. Ён... Што ён робіць? Яго зараз... Вось гэта не пашанцавала, але мы яго ў скрыню зажалі ў скрыню, вось. Я думаю, давай яшчэ, чаму не? Давай яшчэ одну. Фінальну, усё, гэта дакладна фінальна. Спроба. Так, давай, пагналі. Не буду включаць сирену. Спрабуем яго дагнаць, вось, прямо... Адразу ж силу уживать не будем. А мабыць і будем. Бляха, які ён... Слухай. Вось. Я яго недооценил. Тыпу, ён прямо...
Ты шо ад сутыкнее? Ты погляди, што ён робіць, ён, бляха. О, прабач. Крыху зашапіў. Так, я спадзяюся, мы подвеску не зламалі. Мы подвеску не зламалі, добра. Не, ну, погляди, просто... Што? Што ты робіш? Ён мяне намагаецца спыніць? Што гэта было? Што ты намагаўся зрабіць? Усё. Усё, ты арыштованы. Ты арыштованы, выходзь. Выходь, бляха, выходь з аўтамабілю. Куды ты, бляха, ён... Уцячы намагаецца зноў. Куды вы уехалі, бляха? Ён уцячы намагаецца, прытым яшчэ і па сустрэчкі. Так, у мяне тут... Давай, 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 давай. Хуткасці хапіла, хапіла, добра. Ух. Так, цішэй, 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 цішэй. Зараз мы яго спынем. Куды ты? Так. Вось, глядзі, вось так трэба абыходзіць. Усё, спыняйся, курва. О, зараз мы яго спынем. Чакай. Чаму ты не спыніўся? Зараз мы яго спынем. Ой, чакай. Зараз. Вось так, усё, ён спыніўся. Не, не спыніўся, курва якая. Глядзі. Ну, мы яго спынілі, у любым выпадку ён ужо рухацца не можа. А вось такая рубрика у нас выйшла. Я спадзяюся, тебе спадабалася гэтая рубрика. А вось ты ўжо націснуў падабайку, падпісаўся на канал, калі гэтага не зрабіў. І дзякуй цябе за Вось курва якая, ты паглядзі на яку. Дзякуй цябе за прагляд. Дзякуй цябе за прагляд. Вось, асабліва за каментар, калі ты яго пакінуў. Ну, усім удачы, усім пакуль.